Алесь Миколаевич, вітаю. Разам з Белкнігай вы запусцілі праект да 90-годдзя Владимира Караткевича. Ужо выйшлі некалькі выпускаў у інтэрнэце. Цікавасць выклікалі, знайшлі гэтыя выпускі свайго гледача? Безумоўна, гэтыя выпускі знайшлі свайго гледача, і мне здаецца, што вось гэты фармат, які мы пачалі рабіць разам з Белкнігай і Міністэрствам інфармацыі, ён будзе прадоўжаны і праз месяц, і праз два, таму што ён дазваляе ахапіць як мага большую аўдыторыю. Вось мы у Светачы, у доме кнігі Светач, мы часта праводзілі сустрэчы са сваімі чытачамі. Але, зразумела, на этой сустрэчы прыходзіла абмежаваная колькасць людзей, нягледзячы на тое, што ўсе месцы былі занятыя. Вось такія відэопрэзентацыі, відэосустрэчы літаратурныя, дапамагаюць, конечно, знайсці чытача далёка за межамі Мінска, нават за межамі Беларусі. Алесь Миколаевич, а вам удалося нешта новае пра Караткевіча для сябе падчас гэтых сустрэч ужо адкрыць? Безумоўна, у першую чаргу новае я для сябе даведаўся тое, што звязана з лёсам, з біяграфіяй Караткевіча, таму што вось мы запрашалі і Леоніда Дранько-Масюка, і Адама Глобуса, гэта людзі, якія асабіста ведалі Караткевіча, і многа цікавага пра яго расказалі. І я думаю, што такіх людзей яшчэ у нашых сустрэчах будзе, ну, прынамсі, не адзін і не два чалавекі, а больш. І пра Караткевіча ўвогуле, я думаю, што яшчэ многа цікавага можна даведацца, таму што яго біяграфія надзвычай цікавая. Гэта быў чалавек неардынарны, чалавек асоба, які пражыў невялікае жыццё, але жыццё вельмі насычанае. Вось не ведаю, ці прызнавацца, ці не. Я, дарэчы, не ведаў пра дзіцячую тэму ў творчасці пісьменніка. І вам таксама ўдалося закрануць, і наколькі я разумею, зараз і кнігі з яго дзіцячымі творамі выйшлі ў продаж таксама. Вось аб гэтым баку творчасці што можна сказаць? Так, у мастацкай літаратуры не так давно выйшла кніжка казак Караткевіча. Прычым, вось я калі размаўляў з тымі людзьмі, якія Караткевіча ведалі, яны ў адзін голас сказалі, што Караткевіч да напісання казак ставіўся гэтак жа сур'ёзна, як і да напісання сваіх, ну, умоўна кажучы, дарослых твораў. Таму што для многіх пісьменнікаў, у прынцыпе, дзіцячая літаратура гэта як, ну, такая некая дадатковая праца. Для Караткевіча дадатковых прац не было, для яго было ўсё вельмі важна. Это ввогуле чалавек, які ўсё жыццё любіў глядзець мульцікі яго, напэўна, натхнялі на гэтыя дзіцячыя творы, і творы вельмі своеасаблівыя, творы вельмі арыгінальныя, я маю на ўвазе па стылістыцы, па сюжэту. Ну, трэба сказаць, што гэта у беларускай дзіцячай літаратуры гэта адны з самых адметных твораў, тое, што зроблена Караткевічам. А што вас асабіста звязвае з асобай Владимира Семёновича? Караткевіч і аказвае на мяне нейкі ўплыў сваю вось этой магічнасцю, магіяй слова. І самае галоўнае, напэўна, што калі сам нешта спрабуеш пісаць, думаеш пра Караткевіча, пра тое, што вось ёсць вяршыня, да якой, ну, не тое, што трэба імкнуцца, але чытаючы, перачытваючы якога, ты разумееш, што сапраўдная літаратура – гэта літаратура, якая аб'ядноўвае ў сабе і сур'ёзнасць, і разам з тым некую такую вось загадкавасць, я б сказаў нават, ну, масавасць. Дзякую, Алесь Миколаевич. Запрашаем усіх далучыцца да сустрэч з Караткевічам у інтэрнэце. Дзякуй за гэтую размову.